Праект «Два позіркі, адзін шлях» невыпадкова з'явіўся у мяне. Эта ідэя вынашвалась дзесь каля года. Справа ў тым, што нашы майстэрні з Леонідам Леонідовичем Мядзецкім знаходзяцца побач, і мы заўсёды раімся, паказваем адзін аднаму свае зробленыя творы новыя. Звычайна мастакі не любілі гэта дэманстраваць, аднак у нас это ўвайшло ў звычку, і заканчваецца рабочий дзень, мы абавязкова пакажам, абавязкова абмяркуем, абавязкова, калі ёсць за што пахвалім, калі ёсць што нешта падсказаць, падскажам. Прычым прынимаем гэта без крыўды, а з падзякай, з увагай. І на самой справе, глядзіш, гэта ўсё мае рацыю быць. І тое, што нас збліжаў з жывапіс, нягледзячы на тое, што матэрыял розны, алейны і гуашавы матэрыял, нас захапляе колер. І я падаў ідэю, кажу: Лёня, давай мы зробім такую сумесную выставу удваіх толькі. І цікавая назва такая: «Два погляды, а адзін шлях». Шлях адзін – это жывапіс, а погляды на рэчаіснасць, на мадэль, на партрэт, на нацюрморт якраз дало падставы для гучання такой тэмы. Безумоўна, былі нейкія насцярожанасці адносна таго, як мы зробім экспазіцыю, каб асэнсавана, узнёсла паказаць творчасць адзін другога. І ствараючы экспазіцыю, прыйшлі да высновы, што такімі акордамі, акорд мой, акорд Лёні, акорд мой. І атрымалась такая нейкая нават музыкальнасць, я лічу, у гэтай выставе. А што тычыцца творчасці кожнага з нас, я вельмі ў захапленні ад таго, што робіць Леонід Леонідович Мядзецкі. Гэта палёт, гэта такія каляровыя спалучэнні жывапісныя, што проста калі раніцай прыходзіш да яго ў майстэрню, і ён паказвае мінула дня працу, то адразу такі ўзнёслы пад'ём, ідзеш у сваю майстэрню і пачынаеш працаваць. Мала таго, што мы нават трошачкі адзін у аднаго нешта, маленькія дэталькі, аднак недзе возьмем у пазыку, недзе выкарыстаем. Я лічу, што это не блага, што гэта якраз і дапаўняе, і расшырае дыяпазон і гарызонт кожнага з нас творчасці. Тым больш, што, скажам, як ахарактарызаваць, абстракцыя, як такавая, тут у чыстым выглядзе практычна і не існуе, як вы звярнулі ўвагу. Тут перапрацаваная, я б сказаў, такое мнагагучча. У маёй творчасці я і лірычны абстракцыянізм выкарыстоўваю, і лінейны, геаметрычны абстракцыянізм, і элементы сюррэалізма. Лёня таксама, ён гратэскна падыходзіць да трактоўкі кожнага твора, кожнага партрэта. А што тычыцца кветак, то там ён намёкам, ён у захапленні ад прыгажосці, што стварыла прырода, даець намёк гледачу на вандроўку за ім, што яго захапіла ў першую чаргу. Не фігуратыўны выгляд кветкі, а тыя эмоцыі, тыя ўражанні і зрокавыя, і каляровыя, якія яго захапілі ці, скажам, захопліваюць мяне. А я ў сваёй творчасці таксама звяртаюся да партрэта, асабліва апошні час мяне ўскалыхнула падзея такая знакавая, 110 год з дня нараджэння Марка Шагала, і гэты спектакль «Шагал». І ў мяне ўзнікла жаданне стварыць партрэты гэтых акцёраў, якія выконвалі галоўныя ролі ў гэтым спектаклі. Таму што гэты спектакль быў знакавым для нашага Віцебска, для Беларусі, дзякуючы, безумоўна, рэжысёру Баркоўскаму. І там таксама я спрабую на грані рэалістычнага выкарыстоўваць элементы, якія вядуць у кампазіцыю з шляхам жыццёвым самого Шагала, уже за мяжой, у Парыжы. Глядач ацэніць, як гэта зроблена.